Пад'ём! Цябе чакаюць вясёлыя твары. Ранішняе шоу на радыё «Сталіца». Слухай, любимая. Ну, вось, сябры, у нас заканчивается весна, ўжо на гэтых выходных будзе лето, а лето, як вядома, гэта такое маленькое жыццё, гэта не толькі отпуск, але і шмат якіх свят і фестываляў. Вось, напрыклад, адно з іх адбудзецца, калі я не памыляюся, 14 чэрвеня на тэрыторыі музея скансцэна Дудуткі. Гэта 8-й фестываль «Свята Сонца», прысвечаны самому яркаму святу лета, купалю на гэты конт. Ну і пра нешта іншае мы сёння будзем размаўляць з нашым гостем. Так, наша зала, наша студия. И увогуле дом рада поўніцца шутками. Ты чула, ты ведала? Свята Сонца, я кажу. Не толькі ведала. Усе мы тут ведали веселые твары, и вам абавязкова раскажем. Тым больш, што да нас завітаў яшчэ адзін, ну прост сапраўдны вясёлы твар, само сонца. Наш сённяшні гость. Алесь, добрай раніцы. Добрай раніцы, прывітанне ўсім. Алесь, добрай раніцы. Вы з сабою прынеслі такія цікавыя рэчы, такія музыкальныя інструменты, якія я да гэтага не бачыў жывую. Так, дзесьці, можа, ў кіно, там пра вікінгаў ці яшчэ пра гістарычныя такія. Вось. Ну і мне цікава, гэта гусны, так? Гуслі, конечно. Гусны, так. Вось, і мне цікава, а якія дзяўчыны, якім спадабаюцца гусляры? Вось, адкажыце, мы ведаем, што дзяўчатам звычайна спадабаюцца гітарысты, так, барабаншчыкі. Вось. А якія дзяўчаты кажуць, у цябе ёсць гуслі? Ты што, гусляр? Ты што, гусляр? Ну, статыстыка показывае, што на мае канцэрты ходзяць 95% дзяўчат. Так. Вось, не ведаю, на гуслі яны ходзяць ці на што іншае, ну, адкажыце, статыстыка. А у гэтых дзяўчат вушы яны не вострыя такія? Не, ведаеце, гуслі гэта ж не фэнтэзі, да? Это там дзесьці там у суседніх краінах, дзе там гісторыю сваю не ведаюць, і там фантазуюць нешта. Мы пра гуслі ведаем шмат, даследуем свой інструмент і вядзем гісторыю сваіх гусляў дакладна ўжо з 12-го стагоддзя. Так, мы так зразумеем, што ўжо на тэрыторыі Беларусі ў 12 стагоддзі былі гуслі? Ну, ускосныя звесткі, канешне, калі лезці ў візантыйскую літаратуру, да 6-го стагоддзя можам так ісці глыбока. Вось, але археалогія нас пачынае здзіўляць знаходкамі гусельнымі з 12-го. Полацк, Пінск, Новоградак. Ну, а вось там жа бываюць, кажуць, што гэта ўсё ж такі нейкі рускі такі інструмент гуслі, вось гэта ўсё. Але ёсць нейкія адрозненні, вось, напрыклад, тых гусляў, якія ў нас знаходзілі, напрыклад, на тэрыторыі, або дзесьці там. Ну, гэта стэеатып. Гуслі, там, бярозкі, медведзі, да, але ж, ну, бачыце, это толькі стэеатып. Бярозкі растуць паўсюль, вось, медведзі па ўсім свеце водзяцца, ну і гуслі, адпаведна, гуслі — это фенамен велізарнай тэрыторыі ввогуле ўсёй усходняй Еўропы. Так што ад Скандынавіі да Чорнага мора, да, там, я не ведаю, да Нямецчыны і да Уралу. Гуслі — гэта, ну, велізарная тэрыторыя. Но вы ж не толькі майстар гусляр, вы на іншых музычных інструментах іграеце, так? Так. Дзесяткі розных інструментаў, але гуслі — каханне на ўсё жыццё. А з чаго яно пачалося, гэтае каханне? Вось як вы вырашылі, што гуслі — гэта маё? А вось патрапіў до мяне в рукі інструмент, першы я пальцам па струнах правёў і закахаўся проста. Ну, у меня тэхнічны склад розуму, ну, і тэхнічная адукацыя, і музыка я сам, да? Вось, і як толькі я пачуў, як там, які гук прыгажэнны, які ён разумны, як там фізіка пабудовы вся абалдзеннейшая, все, закахаўся адразу, проста. А вось як так здарылася, што вы з праграміста, вы ж былі праграмістам, так? Так. Раней, і трапілі ўсё ж такі ў такую творчую прафесію. Ну, я быў паралельна і праграмістам, і музыкантам 10годдзямі, вось, а потым вырашыў
што больш часу мне патрэбна менавіта на майстраванне гусляў і папулярызацыю гэтага інструмента. Ну, праграмістаў шмат, а гусляр такі адзін, так што, ну... Алесь, адкажыце, а вы як неяк выкарыстоўваеце вось гэтыя лічбавыя тэхналогіі пры вырабленні гусляў? Ну, цяжка сказаць. Ну, в нашым свеце ўжо ўсё пранізана сучаснасцю, Так. але ж гуслі робяцца дагэтуль па-старадаўняму яшчэ. Бярэцца кавалак дрэва, выбіраецца. Вось і пра гэта я хацела таксама Так. спытаць. Я прачытала у вас у інтэрв'ю, што вашы першыя гуслі вы самі і зрабілі, бо не было інструмента, і вы былі вымушаны самі яго зрабіць. Так, канешне, тыя гуслі, якія мне далі ненадоўга патрымаць. Вось, час ад часу яны да мяне в рукі вярталіся, але іх немагчыма было забраць дадому і балдзець. Вось, таму адразу ж прыняў такое рашэнне, што трэба зрабіць сабе інструмент. Так а як гэта магчыма? Вось ты сидзіш тут, так, ну што, прыйшоў час, зраблю зараз гуслі. Гэта ж трэба навучыцца. У вас, можа, нейкі быў майстар, потым вы там хадзілі, вучыліся ў майстэрні. Ну, у меня ж вышэйшая тэхнічная адукацыя. Я адразу Даруйте, палез у вы мяне проста не. літаратуру. Вось, я попытаў людзей тое-сёе, хто мне што падказаў, потым палез, всё, бібліятэка, пайшоў. Вы Вось, набраў захоўваеце гэты кніжак. інструмент да сённяшняга дня? Захоўваеце першы вашы гуслі, не? Самыя першыя расклеіліся, некалькі разоў рэстаўраваліся, там куча памылак было, і ад іх мала што засталося, але ляжаць там кавалачкамі. Вось, а другі інструмент дагэтуль у меня дома на сцяне вісіць. Такі Я цікавы. зрабіў працу над памылкамі. Алесь, адкажыце, калі ласка, вось у нас ёсць такая рубрика «Забабонніца», а ці ёсць нейкія забабоны ў гусляроў? Ну, не ведаю, напрыклад, не ведаю, ну, напрыклад, трэба гуслі рабіць, у поўню, ці каб там дзяўчына На гэта я трэба паглядзела, дзяўчына, якая вам падабаецца, што-небудзь, каб яны такія больш весялейшыя былі. Ну, вось ёсць забабон такі ад латыша, які вучыў майго настаўніка, да, майстравання гусляў, які потым перадаў гэты забабон да мяне. Вось мы этой традыцыі прытрымліваемся. Гуслі і вогнішча рэчы несумесныя. То есть нельга на гуслях нічога не выпаліваць, не падпаліваць, там, ніякім чынам з вогнішчам інструмент не сутыкаць. Гэта такі, атрымліваецца, водны знак, так? Мабыць, рыбы. Ну што, так, Алесь, мы спадзяемся, што мы яшчэ сёння пачуем, як вы граеце на гуслях. Вось вельмі цікава ўжывую паглядзець. Мы абавязкова яшчэ пра фестываль «Свята Сонца» будзем размаўляць, ну а зараз паслухаем крышку музыкі і ў хуткім часе вернемся. Незвычайны чалавек, гусляр, вось. Майстар гусляр, вось. Так, і не толькі гусляў, а і іншых музычных інструментаў, так, вы ж таксама яшчэ штосьці робіце? Ну так, розныя ліры там, і ўсё сямейства, ўсё карацей сямейства гэтых псалтырывідных інструментаў, ўсё робім. Ну, не арфавыя, гэта трошкі... Арфа і псалтыры гэта розныя. Прабачце. Так. Ну і вось цікава, паколькі, Алесь, вы майстар гусляр, так, ну і на фолк-фестывалі вас запрашаюць даволі часта. Я так думаю, ну і пра фестываль «Свята Сонца», пра 8-й фестываль, так, хацелася б у вас даведацца. 14 чэрвеня на тэрыторыі музея скансена Дудуткі ён у гэтым годзе адбудзецца. Ну і вы там ужо удзельнік такі даволі часты. Ну, як мы разумеем, вы музыкант, гэта абавязковая праграма, музыка. Так, І там, я так разумею, вы робіце майстар-класы, паказваеце, як з вашым інструментам працаваць. Ці можна нават вырабіць? З вамі разам можна зрабіць? Не, гэта доўга за фэст не паспець зрабіць гуслі. Ну,
шмат, канешне, там рознага пілежу, Можна зрабіць фотаздымак побач з Алесем з гуслямі ў руках. Гэта не, а вось, сапраўды, там, павучыцца, паразмаўляць, а вось навучыцца іграць за фэст на гуслях абсалютна рэальна. Інструмент вельмі просты в асваенні. Вось раскажыце мне, калі ласка, я тут ужо сёння ў першай гадзіне расказвала, вучылася калісьці я ў музычнай школе, адлічылі мяне. Клас у мяне быў скрыпка, просто не мой інструмент. Там хаця бы я разумею спецыфіку. А вось на гуслях як трапіць у ноту? Вось раскажыце механізм, як працуе гэты інструмент. Так, раскажу пра сябе таксама ў параўнанні, бо ў меня таксама не скончаная музычная школа па скрыпіцы. Вось так, што мы калегі. Вось мы і насупраць сели, так. Калегі, так. Што, яно, канешне, у скрыпакоў там слых дазваляе гэта ўсё там без тюнераў хуценька настройваць, это, канешне, дапамагае, але музычная адукацыя, музычныя здольнасці ў гуслях гэта не самае галоўнае. Самае галоўнае гарэць жаданнем ввогуле на іх іграць, і ўсё, і панеслася. Гэта вельмі проста. Там няма ні ладоў, ні парожкаў, нічога, каб на слых там скарочваць нейкія струны, як на скрыпіцы, да? Вось тут проста трэба паставіць пальцы, расслабленую руку, такой роўнай, такой граблёй на гэтую грабёнку струн, на веер струнаў. І ўсё, прыціскаецца акорд, трошкі смесціў некалькі пальцаў там вверх, вниз на суседнія струны, іншы акорд паляцеў, гэта левая рука, да? І нічога заціскаць не трэба, да? У нас нічога там не прыціскаецца, мы просто кранаемся струнаў, якія нам не патрэбны, застаюцца тыя, якія мусяць гучаць. Смесцілі пальцы на іншую пазіцыю, загучалі іншыя. Алесь, дарэчы, да струнаў, так вось я гляджу, яны, мне здаецца, звычайныя нейкія гітарныя, ці не... Ці я памыляюся. Вось з гэтым звязаны фенамен гусляў. Гэта маё такая навуковая мая гіпотэза, што менавіта росквіт гусляў звязаны з тым, што у нас 11-е стагоддзе росквіт гусляў, потым так да 13-го занепадае, то есть менш знаходак в археалогіі, і ўсё. І гуслі ўжо як такая з'ява уже становится меньш такая вирусная, меньш популярная. Свой там героичный эпос наш там, так. Да, народный, в баллады она там потрапила, и им это хапіло. Вось. І новый віток развіцця гусляў пасля 11-го стагоддзя вось толькі ў 20-м з'яўляецца праз 1000 гадоў. Прычына якая? Бо в 11-м стагоддзі гэта была частка гарадской культуры. Гуслі былі там, дзе была развітая ювелірная прамысловасць. Там, дзе ювелірныя майстры маглі цягнуць металічны дрот. Так. Металічны дрот. Прычым, як даследуюць археалагічныя знаходкі дрота, там з тых жа раскопаў, да, дзе знойдзены гуслі, па ўсіх уласцівасцях не саступае сённяшняй сталі, а там больш за 50% золата ў сплаве. То есть гэта эпітэт, што гусляры гралі на залатых струнах, гэта не проста для прыгожага слоўца, гэта сапраўды так было. Вось, і зрабілі хлопцы, мае сябры тут знаёмыя эксперымент, нацягнулі залатыя струны, працягнулі, да, так. Ювелірны дрот, нацягнулі залатыя струны на такія гуслі. А тое ж самае амаль нічым не адрозніваецца ад сённяшніх сталёвых. То есть вось гэты 1000 гадоў проста цывілізацыйнага этого заняпаду, і гуслі на гэтай 1000 гадоў паміж 11-м, да, і 20-м на гуслі ставілі абы што там в нейкія валосья, ніткі, кішковыя струны ад іншага тыпу інструменту. На гуслях гэта гучала так сабе. Вось, мне так было цікава. Я лічыў, што гэтыя кішковыя, як іншыя такія струны, гэта было першапачаткова, а апынулася, што золата было ў пачатку. І ўсё ж такі хочацца вярнуцца да нашага фестывалю «Свята Сонца». А так агульна працягласць канцэрты на галоўнай сцэне, кажуць, будзе 10 гадзін, імёны хэдлайнераў пакуль захаваныя ў сэкрэце, але ж вы нешта ведаеце? Ёсць інсайдерская інфармацыя, так, калі ласка, нам цікава было б даведацца. Я глядзеў прэс-рэлізы, да, але калі вы кажаце захаваныя ў сэкрэце,
Давайте один гурт праанансую, Давайте. все, каб дакладна патрапіць, бо сапраўды там могуць там чуть-чуть трошки там хтосьці прыедзе, хтосьці не прыедзе. Давайте вось один гурт, які вось пальцем тыкну і скажу, што дакладна будзе, не памылюся. Гурт Кас абавязкова будзе, мае сябры, крутыя такія партии, фольк, панк, святочны такі праект, абалдзенныя хлопцы па-беларуску спяваюць. Гуслі будуць. Там будзе балалайка ў іх, будзе флейта, ну, гітары і весь панк-бэнд як трэба. Ну і трэба адзначыць, што наогул этнафест гэта не толькі прыемная этнамузыка, так, магчымасць пазнаёміцца з музыкай таго часу, ну, можа, у такой у сучаснай варыянце, але ж і шмат актыўнасці чакае гасцей, хто будзе на гэтым фэсце, так? Так, слухайце, фестывалі ў Дудутках, вось свята сонца в першую чаргу, да? Гэта цудоўнейшая граменная ярмарка. То есть там Так. збіраюцца рамеснікі, людзі, хто вырабляюць розныя цікавыя этнаштукі, упрыгожань, розныя вырабы там з дрэва, з керамікі, там плеценыя пасы, там все на свеце. Там згубіцеся на тым кірмашы, зойдзеце туды на цэлы дзень. Не забудьце толькі на канцэрт схадзіць. А яшчэ абяцаюць этнапляцоўкі, там, дзе можна будзе пазнаёміцца з купальскімі абрадамі, народнымі гульнямі, інтэрактыўныя майстэрні, там, я так разумею, вось, гэта тое, што там, дзе можаце навучыцца. Таксама купальскі квест там нам абяцаюць. Так, але пакуль што мы не ведаем, гэта таксама пад сакрэтам. Ну і, канешне, трэба слухаць музыку, а потым што? Пасля духоўнага харчавання трэба яшчэ і так пакушаць смачна. Таму карчма. Прыязджайце туды галоднымі. Абавязкова, бо Так. там будзе смачна і рэальна цікава. Бо ты рамеснікі, да, частка кірмаша, пра якога я казаў, гэта яшчэ рамеснікі ад харчавання, рамеснікі ежы, якія адраджаюць старыя традыцыі. Вось, і там можна пакаштаваць не проста там розныя там бульбу-фры, да, ну, слухайце, рэальна цікавыя, адроджаныя. А вось І ваша. напоі таксама. Ваша страва якая любімая? Ох, трэба падумаць. Ну, мабыць, вы на фэсце там штосьці вось раней, калі там былі, елі такое смачнае, што вось абавязкова параіце нашым слухачам, хто там будзе, паспрабаваць. А мабыць, напоі ёсць нейкія? Я вас абавязкова адпраўлю ў шапік. Ці будуць яны стаяць в адным шапіку, ці можа побач в асобных, але сачыце за барадатым дзядзькай, такім, ёсць барадаты дзядзька худы такі, барады дзядзька такі больш в камплекцыі. Вось яны двое такіх старых манаскіх строях. Вось, і у іх абалдзеннейшыя напоі яны робяць. Мёды, там розныя, там алкагольныя, неалкагольныя, все на свеце. То есть там полный спектр. А што тычыцца харчовых страваў, у тых жа дзядзек ёсць цікавыя самаробныя сыры. Вось як яны робяць сыры, гэта фантастыка. Так. Ну і, Алеся, цікава, на фестывалі «Святае сонца». Я так лічу, калі вас бачылі з гуснямі, ну, нехто ж падыходзіў да вас, так, цікавіўся, бо, ну, гэта незвычайна. Чалавек з гуснямі, так. Мы ўсе чулі, бачылі дзесьці ў кіно, там, ну, ведаем, гэты Садко, дрын. Ну, выбачайце, гэта ўсе маім пазнанні былі. А адкуль вось да вас падходзілі людзі, можа, замежжа з якога, так, і пыталіся ў вас, ці такія казалі: «О, ты ведаеш, я бачу такія гусны, напрыклад, ну, дзесьці ў нашым музеі, ці маі продкі вікінгі, яны да гэтага часу вось захавалі такі інструмент». Божачкі, гуслі — гэта вельмі недаацэнены наш бренд. Вось, гуслямі цікавяцца па ўсім свеце. Вось, на маіх гуслях, гусля майго вырабу, да, дарэчы, я майстар гусляў, да, на маіх гуслях іграюць па ўсім свеце. Там, так. Канада, США, Паўднёвая Амерыка, Ізраіль, Кітай, все краіны Европы, Скандынавія, все замаўляюць гуслі. Вось, і
Ну гэта звычайна запад Калі ад ласка. прафесіянальных музыкантаў. Гэта не проста, ведаеце, аматар. Ой, думаю, ну вось паспрабую-ка я навучыцца. Не. Не. Прафесійныя музыкі гэта вельмі малы адсотак ад тых людзей, хто сапраўды гэтыя гуслі замаўляе. Пераважна гэта людзі, якім цікава дакрануцца да гісторыі, атрымаць якую-небудзь забаўку, каб дробнай маторыкай вось проста займацца, і гэта было музычна, і вельмі лёгка атрымліваць першыя ўжо прыемныя гукі ад інструмента. Вы што, не мне вам тлумачыць пра прыемныя гукі, напрыклад, ад той же скрыпкі, якія з'яўляюцца, ну, далёка не на першы год засваення інструмента. Не на першы, не на другі. Ну, вы зразумелі. Так. Ось, гуслі, гэта ў першы жа вечар. Як я кажу, за той же фестываль, да, можна вывучыць там першыя акорды, размаўляць з гусляром, взяць гуслі, паставіць пальцы правільна, правесці, ра-да-да-да-дам, па струнам, кайфануць і закахацца на ўсё жыццё, все. Сказаць, гуслі маё, хачу, а наступны дзень уже пайсці на фестывальную сцэну са сваім першым рэпертуарам. Сапраўды інструмент вельмі лёгкі, парог выходжання проста нулявы. Ну вось, тыя, хто будзе на фестывалі «Свята Сонца», яны абавязкова пачуюць розныя музычныя інструменты, так, розныя выкананні. Ну а мы спадзяемся, што мы сёння ў нашай студыі і вы, сябры, ў эфіры пачуеце, як Алесь гуляе на гуслях. Зараз у нас некалькі музычных кампазіцый, а потым мы вернемся. Не было. Ваша задача адказваць як мага хутчэй. Калі адмаўляецеся ад адказу, мы думаць будзем, што ў вас гэта было. Паехалі. Думалі ў дзяцінстве, што гуслі вынайшлі гусі? Не, ніколі. Не было. Ігралі на гуслях на карпаратывах? Канешне. Выдаткоўвалі апошнія грошы, каб набыць гуслі? Так. Казалі на першым спатканні, што вы гусляр? Так. Ігралі на гуслях у падземным пераходзе? Так. Закладалі гуслі ў ламбард? Не. Ішлі ў заклад на гуслі? Не. Выкарыстоўвалі гуслі не па прызначэнні? Бывала. О, цікава, было А жаданне. якім чынам? Ну, вось не па прызначэнні гуслі. Ой, ведаеце, вось береш так гуслі. У меня нумар на канцэрце ёсць такі. Я кажу, вось стрункі тут, да? А можам павернуць іншым бокам і сказаць, ёсць песня, якую можа праспяваць пад гуслі любы чалавек без падрыхтоўкі. Так. Ішоў па моры вадасплаў, ён меў імя гарбатны кан, хваліну сам нырцаваў, наляжам і спяём. Працягваем. Тады было жаданне кінуць займацца музыкай? Канешне, кідаў не аднойчы. Рваліся струны падчас выступлення? Ой, пастаянна. А канцэртныя касцюмы? Рваліся? Падчас Падчас выступлення? Мабыць, вы рукою павялі кудысьці. Да. Было шкадаванне, што ў якасці інструмента абралі гуслі? Ніколі. Разумелі, што вучань безнадзейны, але ўсё роўна працягвалі яго падтрымліваць? Канешне. Заманьвалі дзяўчат гульнёй на гуслях? Канешне. Зайздросцілі і думалі, чаму гэты хіт напісаў не я? Ой, пастаянна. Ой, добра. Ну вось, на гэтым наш бліц скончыўся. Алеш, размова наш працягваецца. Алесь, вы ўжо з аднаго боку на гуслях нам згулялі, так? Ну, вы так паказалі, што кожны можа такім чынам выкарыстоўваць як музычны інструмент гуслі. А зараз нам хочацца паглядзець і паслухаць, вось як традыцыйна выкарыстоўваць гуслі, ну і пачуць якую-небудзь музычную кампазіцыю. Не ведаю, гэта будзе некае сярэднявечча ці, ну... Давайте наміксуем. Глядзіце, вось у меня зараз в руках лірападобныя гуслі. Так. Трапляюць, да? Трапляюць? Калі што, дарэчы, вы зможаце гэта паглядзець усё ў нашых суполках. Так. Паглядзець, як выглядаюць гуслі, адчуць гэта ўсё, канешне. Ну і пачынаем тады. На гуслях, як на лірах, ігралі яшчэ вось да 12 стагоддзя, калі у нас ёсць першыя выявы з 12 стагоддзя, калі ўжо гуслі трымаюць па-сучаснаму. А лічыцца адной з гіпотэз такіх верагодных, што гуслі трымалі як ліры, вось так, паглядзіце. Также трымае свой музычны інструмент з наваградскай вухавёрткі у нас выяўлены музыка, таксама на 12 стагоддзе, вось. І было яно неяк так, вось, калі гусляр
Пры князі што ён мог? Нешта пафаснае, ганаровае трэба было. Гонар князя. Усеслаў князь, людям судяша, князем грады радяша, а сам ваноч волком рыскаша, из Киева до рыскаша до куртму тараканя, великому Хорсові волком путь прырыскаша. Там у Вополоцке позвонишь, ну и так далее. Слушайте, я могу это слово про поход все от початку до конца. Давайте я вам покажу, як на гуслях грают сёння. Так, давайте, цікаво. Так, берем гусли. Так, гэта мы микрофончик. Опа, хрусь-хрусь. Ну что, ці чуваць? Цудоўна чуваць. Ну, тады вось так. Люблю здзіўляць людзей гуслямі, што это не розная там такая сівая даўніна, а што это абсалютна сучасна і круто. У шкло ілюмінатара, у шкло ілюмінатара я пазіраю на сваю зямлю. Як па матулі статам я, як па матулі статам я, па ёй сумую і яе люблю. А зоркі хоць і блізкія, а зоркі хоць і блізкія, ад іх не дачакацца цеплыні. Як у часы імглістыя, як у часы імглістыя, мы пра святло зямное бачым сны. І сніцца нам не карабель крылаты, хоць пошум касмадрому не сунять. А снится нам трава родной хаты, зеленая трава и сеножать. Дрыжить метеоритами простор, хапай силы мужности, и неземная музыка оздобить нашу гутарку мизор. А за смугою матовой у шкле иллюминатора то ранок, то вечерний небокрай. И до матулі статом я, и до матулі статом я вернуся, и земля меня чакай. И снится нам не корабель крылатый, хоть пошум космодрому не сунять. А снится нам трава родной хаты, зеленая трава и сеножать. Алесь, ну гэта просто вау, гэта неверагодна. Дзякуй вам вялікі. Гэта па-першае, па-другое, у вас як мінімум з'явіліся 3 або 4 чалавекі, якія вось могуць, ведаеце, што да вас прыйсці на заняткі, таму што ну гэта неверагодна. Якая гітара, калі ёсць... Гэта такая касмічная музыка, хто б мог падумаць, што вось такі інструмент, які з'явіўся, ну, звесткі ўжо ў сярэднявеччы, так, і пра касмічную размову можна гэта ўсё ўмесце зрабіць. Ну, гэта неверагодна. Якая гітара, калі ёсць гуслі? Вось тут, разумееце, ну што гэта такое? Вось гуслі. Прадаю гітару, набываю гуслі. Сапраўды, ну што, ляжыце у мяне дзесьці там, я бываю наіграю, тут вось гуслі б не ляжалі. Пачулі тэхнічную перавагу, як чалавек з тэхнічным складам, я вам хуценька раскажу, у чым сэнс, да? Гітара, мы калі на гітары навучымся адначасова весці і меладычную, і рытмічную, і акордную партыю, гэта, ну,
трэба займацца кожны дзень па шмат гадзінаў і шмат гадоў, пакуль мы да гэтага дойдзем. А на гуслях гэта проста взяў і пачаў весці адразу і меладычную, і рытмічную, і гарманічную лініі. То есть гэта ўсё атрымліваецца з двух рук натуральным чынам. То есть гуслі вельмі разумны інструмент. 1000 гадоў розуму. Кажуць, што ёсць штучны інтэлект, ён нам не патрэбен, нам патрэбныя гуслі. Вось. Ну і, Алесь, я так ведаю, што у вас ёсць пытанне, так? Даволі цікавае пытанне. Сябры, вы уважліва, калі ласка, паслухаеце гэта пытанне, таму што пераможцу у нас ёсць вельмі добры падарунак. Гэта 2 білеты на 8-й фестываль «Свята Сонца», прысвечаны самому яркаму святу лета, купалю. Ён адбудзецца 14 чэрвеня на тэрыторыі музея скансена «Дудкі». Ну а зараз тое самае пытанне ад Алеся. Так, глядзіце, я вось не толькі майстра гусляў, я яшчэ і даследчык гусляў, аўтар розных публікацый пра гісторыю інструмента. І хачу вам даць такое для разваг, і каб вы адказалі правільна. Значыць, пытанне будзе такое. Які самы першы ў гісторыі Беларусі этнамузыколог, этнамузыколог — гэта такі чалавек, які даследуе старадаўнія інструменты. Так. І аўтар першай публікацыі, заўважце, публікацыі пра гуслі і іх адметнасці. Ён піша, што... Так, зачытаць вам дакладна, як ён піша, да? Давайте. Так, давайте. А зовется ж псалтырь гудьба единоподобно гуслям. Та-та-та-та-та-там. Это на старославянскім? Да, карацей, да. Ну і да, і піша, што не блытаць гуслі і псалтырі, бо гэта суть розныя інструменты. Вось, ну скажыце, хто аўтар гэтай першай публікацыі этнамузыкалагічнай пра гуслі, і хто адкажа першым правільна, то, калі ласка, вам... Будзе падарунак, яшчэ раз нагадаем, 2 білеты на 8-й фестываль «Свята Сонца». Сябры, у хуткім часе у нас у інстаграм-акаунце «Радыё Сталіца» з'явіцца відэапытанне, і вам патрэбна будзе адказаць. Ну і спадзяёмся, менавіта вы будзеце пераможцам. Ну а сёння... Ну а вынікі мы будзем падводзіць у панядзелак. Так, абавязкова. Так што у вас ёсць магчымасць таксама пабываць на 8-м фестывалі «Свята Сонца». Ну а на сёння, на жаль, трэба нам ужо развітвацца. Таму нагадаем, я ўжо загарэлася, мне хочацца больш такой музыкі, таму нагадваем. Калі 14 чэрвеня, дзе у Дудутках фестываль «Свята Сонца», там і сустрэнемся. Веселые твары